Чаму, калі ёсць Бог, ёсць і Лукашенко? Ён апынецца на акрэсцены. Гэта сарказм? Это слово не маі, Хрыста. А у вас правда написано на акулярах? Католік не можа быць камуністам. Як вас судзілі? Гэта было непаўторна. Хто можа стаць месіяй для Беларусі? Так крах ужо адбыўся. Гэта канал «Жыццё Маліна», мяне па-ранейшаму клічуць Мікіта Мелказёраў, і сёння ў нас адбываецца вялікае шчасце. Гэта першы ў нашым 4-м сезоне выпуск на беларускай мове. Сёння мы завіталі да ксёндза Вячеслава Барка, а можа самага медыйнага святара краіны. Падпісваемся на наш канал, падпісваемся на мой інстаграм, шануем беларускую мову і пачынаем глядзець гэты выпуск. Я тут у трэці, мне падаецца, раз, упершыню я тут быў на імшу, на раство, і там была ваша прамова, і вы тады сказалі, я не вельмі зразумеў, я прашу вас патлумачыць. Калі б Езус нарадзіўся цяпер у Беларусі, то гэтым месцам было б акрэсцена. Там таксама знаходзяцца людзі, якім няма месца ў грамадстве. Чаму? Адкуль з'явілася гэтае параўнанне? Ну, гэта паралель. Бачыце, калі прыйшоў Христос у свет, яму не было месца ў тагачасным грамадстве. Ну, не было месца. З аднаго боку, Бог рыхтаваў чалавецтва, народ абраны, на гэтую падзею, на прыход месіі ў свет. А з іншага боку, свет так і не быў падрыхтаваны. І таму Христос нарадзіўся ў стайні, у хляву. Вось. Сёння таксама як бы мы і рыхтуемся, бачыце, ёсць касцёлы каталіцкія, ёсць цэрквы праваслаўныя, да, хрысціянства прапаведуецца, гаворыцца пра нейкую гуманнасць, прападносіцца высокая маральнасць таксама палітыкамі, але разам з тым, калі вось чалавек на Беларусі скажа пра праўду і справядлівасць, ён апынецца на акрэсцены. Бо за што сядзяць людзі? Толькі за тое, што яны захацелі праўды, яны захацелі справядлівасці. А што гэта такое захацець праўды? Гэта нішто іншага, як вось гэта спрадвечнае прагненне чалавека быць бліжэй Бога. Бо той, хто шукае праўду, ён шукае Бога. Вось і гэты чалавек апынуўся сёння на акрэсцены. А таму аўтаматычна Христос, які прыходзіць сёння ў свет, ён бы таксама апынуўся б на акрэсцены, таму што для праўды у беларускім грамадстве месца няма. Вы казалі, што Христос, які б з'явіўся на акрэсцены, не плакаў па палітзняволеным. Чаму? Таму што ён бы імі ганарыўся б палітвязнямі. Палітвязні не патрабуюць нашага спачування, да? Бо некаторыя кажуць, што вось можа амністыю ім трэба даць. Не амністыю, прабачце. Палітвязні гэта не тыя людзі, якія патрабуюць ад грамадства, ад міжнароднай супольнасці спачування і прабачэння чагосьці. Амністыя гэта дараванне грахоў. Палітвязні не вінаватыя. Яны не патрабуюць амністыі, яны не патрабуюць нашых слёз, яны не патрабуюць спачування, яны патрабуюць зразумення таго, што праўда на іхным баку. І таму Христос бы не плакаў, бо ён быў бы проста разам з імі. Працягваю чытаць вас. Езус ведаў, што яго прышэсце ў свет справакуе кровапраліцце. Ён разумеў, што жыццё на зямлі не мае сэнса, калі не мае свабоду. Гэта што? Гэта намёк на сілавое рашэнне нашага пытання беларускага? Я ведаю адно, што думаючы пра свабоду, жадаючы здабыць свабоду, мы павінны зразумець, што свабода каштоўнасць большая, чым жыццё. Гэта громкія словы, але гэта так ёсць. Бо той, хто жыццё сваё цэніць больш, чым свабоду, не будзе ні свабоды мець, ні жыцця. Свабода варта таго, каб і сваё жыццё за яе аддаць. І вось у разуменні хрысціянскім гэта гучыць зусім інакш. Чаму інакш? Таму што мы, хрысціяне, верым у жыццё вечнае, верым у валадарства Божае і верым у тое, што калі ты ў гэтым жыцці імкнешся свабоду асягнуць, то Бог табе дасць свабоду, вечнае шчасце у жыцці вечным. А калі ты ў гэтым жыцці імкнешся жыццё сваё толькі захаваць, но то ў той час жыццё сваё загубіш. Ёсць гэтыя даслоўныя словы Хрыста ў Евангеліі. Той, хто імкнецца сваё жыццё захаваць, загубіць яго. Слухайце, а вырашэнне беларускага пытання са зброяй, з моцай, гэта па-хрысціянску?
Канкрэтна ці надышоў гэты час, каб вырашаць са зброяй эмоцый, то гэта, конечно, пытанне. І ў двух словах немагчыма адказаць на гэтае пытанне. Але мы павінны разумець, што не заўсёды магчыма вырашэнне праблемаў мірным шляхам. І касцёл каталіцкі афіцыйна прадугледжвае таксама узброены супраціў тады, калі няма іншага выхаду. Толькі трэба адказаць зараз на пытанне, ці на Беларусі ёсць іншы выхад, ці не. Ёсць? А зараз мірны пратэст. Хто мне скажа, што мірны пратэст, калі людзі гінуць, калі людзі сядзяць у турмах, што гэта мірна? Гэта не мірна. Давайце не будзем сабе рабіць ілюзіі, што у нас на Беларусі ідуць мірныя перамены. Там, дзе ўладу трымаюць тыя людзі, якія яўна адвярнуліся ад закону, мірных пераменаў быць у прынцыпе не можа. Федор Вячеслав, ну вы асабіста рыхтуеце сябе да таго, каб узяць зброю ў рукі? Калі зараз у нас не мірныя перамены? Ну, мне б не хацелася браць зброю ў рукі. Я, як ксёндз, не буду тым першым чалавекам, які возьме зброю ў рукі. Але я таксама не магу сказаць тое, што той, хто баронячы сваё жыццё, калі ён узяў зброю ў рукі, што ён ёсць злачынцам. Гэта была б несправядлівасць. Прыгадваецца прыклад Зельцера, які ўзяў зброю ў рукі, калі бараніў сваё жыццё, сваю хату. Каталіцкае багаслоўе яго апраўдвае. Ён меў на гэта права. Ён не парушаў закон, будучы ў сваім доме. На жаль, хтосьці іншы не праявіў кампетэнцыі прафесійнай, калі уламываліся да яго ў хату такім чынам. Это як бы, тут вачавідна, проста мы не можам думаць інакш. А таму, калі я прыгадваю навучанне касцёла каталіцкага пра магчымасць узброенага пратэста, я перадусім апраўдваю тых людзей, у каго ўзнікаюць такія думкі, як знайсці выхад у сітуацыі крызіснай, калі іншы бок забраў уладу несправядлівым шляхам і насільна яе трымае і не хоча аддаць. Якім чынам можна забраць? Ну добра, вы ў адным горадзе жывеце з прыхільнікам, галоўным прыхільнікам сілавого вырашэння нашага пытання, з Пракоп'евым. Калі ён распачне нейкае паўстанне, вы падтрымаеце яго? Бачыце, тут як бы, залежыць, ці падтрымаю. Адно рэч ідэйна падтрымаць, а другая рэч аўтамат у рукі ўзяць. І я не збіраюся браць аўтамат у рукі. Але кожнаму, хто збіраецца пачаць паўстанне, я хацеў бы таксама задаць вельмі шмат пытанняў, супраць каго яны паўстаюць, з якой ідэяй паўстаюць і гэтак далей. Калі гаварыць ўсё ж такі адкрыта пра праблему ў Беларусі, мы ж разумеем, што наш унутраны канфлікт, ён выйшаў даўно па-за межы нашай краіны. І нават калі шаноўны спадар Пракоп'еў возьмець аўтамат, то як ён пойдзе на тую вялікую колькасць вайскоўцаў з Расіі, которые сёння ёсць у Беларусі? Мы павінны разумець, хто ёсць наш вораг, з кім мы павінны ваяваць. Але перадусім, перад тым, як браць зброю ў рукі, каб спыніць іншага, мы павінны ўсё ж такі падумаць пра свае ўнутраныя перамены, духоўныя перамены. Добра. Ёсць іншая форма ўзаемадзеяння, гэта перамовы. І вы казалі, што немагчыма весці дыялог з тым, хто стаіць на пазіцыі зла. Калі, я не ведаю, штаб Бабарыка прапаноўвае нейкія там перамовы і гэтак далей, як вы да гэтага ставіце? Гэта ўвесь час вельмі шмат пытанняў. Ведаеце, цяжка ацэньваць тыя ці іншыя прапановы, калі ты не ведаеш усёй той кухні падводнай. Я магу толькі ацэньваць самі ідэі. Сама ідэя заўсёды перамоваў, дыялогу, гэта сама ідэя добрая, правільная. Але зноў ж такі,
каб пачаць дыялог на Беларусі з той уладай, якая ёсць, яны таксама павінны вызначыцца і сказаць, што мінуў той этап, калі было не да закону, а зараз хочам хоць з нейкімі законамі кіравацца. А калі гэтага не будзе, ну то які сэнс дыялог весці, калі ты адразу ведаеш, што той, хто будзе з табой гаварыць, ён не будзе трымацца дамоўленасцяў, таму што не да закону, разумееце? Яшчэ одна ваша цытата. Дзяржава арыштоўвае святароў за прапаведанне Божага слова. Калі дзяржава арыштоўвае святароў за тое, што яны гавораць праўду і зло называюць па імені, то такую дзяржаву чакае крах. Вельмі прыгожа, але калі ўжо гэта ўсё адбудзецца? Так крах ужо адбыўся. Ведаеце, ці мы можам сказаць, што наша дзяржава функцыянуе і ўсё окей, калі толькі 10% грамадства па апошніх дадзеных адчувае сябе бяспечна. Вось, это кожны 10 чалавек, а ўсе іншыя 90% не адчуваюць бяспекі ў дзяржаве. Што гэта такое? Гэта крах дзяржавы. Гэта крах самага галоўнага, гэта крах фундаментаў дзяржавы. Дзяржава – гэта наш агульны дом. І яна ствараецца таму, яна ёсць для таго, каб кожны з нас адчуваўся бяспечна, утульна. І дзяржава мае першасны абавязак захаваць вось гэты камфорт псіхалагічны, што камфортна мы спакойна, бяспечна пачуваемся. Дзяржава так, як сям'я. Ці мы можам сказаць, што сям'я нармальная, калі ніхто не можа ў ёй добра пачувацца, калі кожны ішчэ магчымасць з яе уцячы нейкім чынам. З Беларусі таксама так ёсць. Шмат людзей эмігруе, шмат уцякае, і толькі 10% пачуваецца добра. Калі толькі 10% пачуваецца добра і это бяспечна, я не скажу, што ў нас дзяржава зрэалізавалася. Яна пацярпела крах. А Лукашенко, які кажа, што ён праваслаўны атэіст, як гэта можна патлумачыць? Я думаю, што праваслаўных атэістаў на Беларусі ёсць, ну, калі не большасць, то вельмі шмат людзей з такой ментальнасцю. Ёсць стэеатып, што ўсе мы праваслаўныя, Беларусь праваслаўная, гэта стэеатып, які ніяк не адбіваецца ў рэчаіснасці, у грамадстве. Вось. Але ў сваю чаргу вось гэты стэеатып накладваецца на шчырае вызнанне чалавека, што ён усё ж такі атэіст. Ён разумее, што ён бязбожнік. Гэта ён прызнае. Вось. Але хочуць сказаць, што ён бязбожнік, але вось з праваслаўнай афарбоўкай, да? Таму што вот стэеатып для яго блізка. Таму што царква праваслаўная выкарыстоўваецца як палітычны інструмент у нашай краіне для прасоўвання інтарэсаў рэжыму. Вы кажаце, што думаеце пра ўсю сітуацыю з любоўю. Шмат разоў гэта казалі. А то бок у вас ёсць любоў да Лукашэнку, да сілавікоў яго? У маёй галаве, калі я маю хрысціянскі светапогляд, это ўсё вельмі проста. Бачыце, любоў да чалавека, яна ёсць, але няма ніякай любві да выбару чалавека. І калі чалавек выбірае зло, то я не скажу, што я люблю ягоны выбар. Альбо калі чалавек робіць злачынства, я не скажу, што я люблю чалавека вот за тое, што ён робіць злачынства. Чалавек не ёсць абсалютным злом. І чалавека можна любіць. Кожны чалавек ёсць усё ж такі вобразам Божым. Вось. І вось як чалавека, як стварэнне Божае, я гэта прымаю, я люблю. Але я не магу прыняць тое, як гэта стварэнне Божае спаганіла вобраз Божы ў сабе. Вось гэтага я не магу прыняць. І гэтага я не магу любіць таксама. Вось, а таму ёсць адрозніванне. Чалавек і ягоныя учынкі. Чалавека люблю, але учынкі чалавека я ацэньваю ў святле Божага Слова. Вось, і учынкі ягоныя ацэньваю як альбо добро, альбо зло. У вас была вельмі моцная цытата, дзе у адным сказе былі словы Лукашенка і сатана. То бок, ці хтосьці вас папрасіў параўноўваць ці нешта такое. Вы сказалі, што Лукашенка гэта не сатана.
Ну, таму што, бачыце, ну, Лукашенко, ну, хворых людзей у свеце шмат такіх, которые губляюць кантакт з рэчаіснасцю, але мы не можам сказаць адразу, што гэта сатана. Наш рэжым беларускі, да, ён антылюдскі, ён з такім звярыным тварам, але разам з тым гэта ўсё зло, яно настолькі прымітыўнае. Вось. І ну, яны не могуць параўноўвацца з злом вось такім абсалютным, якім ёсць сатана. Сатана, ён хітры, ён інтэлігентны. Вось. Сатана ведае, што робіць. Таму што хто такі сатана? Сатана – это Люцыфер, гэта анёл Божы, які быў створаны Богам, але ён стаў злом, ён стаў сатаной тады, калі перастаў выконваць волю Бога. Але інтэлігенцыя ў яго пазасталася. Сатана хітры, ён прадумывае. А наш рэжым, што ён прадумывае штосьці? Ён пралічвае нейкія крокі наперад? Абсалютна не. Каб яны былі здольныя прадумваць крокі наперад, то маглі б і ўладу ўтрымаць у краіне, і маглі б дазволіць жыць іншым. Але яны гэтага не могуць, таму што гэта зло, яно заўсёды ёсць прымітыўнае. Мы не можам сказаць ніякім чынам, што сатана, што Лукашенко гэта сатана. Гэта вялікі гонар быў бы для чалавека. Наконт пакаяння Лукашенко пытанне. Калі гэты чалавек пакаецца, то што будзе? Ці пакаецца ён, бо, ведаеце, пакаянне – гэта даўгі шлях. Пакаянне – гэта не значыць прыйсці ў царкву, свечку паставіць. Пакаянне – гэта не значыць, што на свята хрышчэння у паломку акунуцца з вадой і падумаў, што ты ачысціўся. Не. Пакаянне – гэта штосьці іншае. Пакаянне – гэта метаноя, гэта спосаб перамены мышлення. Гэта важны момант. Трэба пачаць думаць па-іншаму. А гэта па-першае. А па-другое, калі пачынаеш думаць па-іншаму, то тады стараешся выправіць усе памылкі, якія ў цябе ёсць. Гэта значыць, ты прызнаў свае памылкі, гэта раз. А другі крок, ты гэтыя памылкі выпраўляеш. І як можна выправіць зараз памылкі, калі ты аддаваў загады збіваць людзей, забіваць людзей? Як можна выправіць памылкі, калі ты разбіваў сем'і праз тое, што садзіў бацькоў непаўнагадовых дзяцей у турмы? Як гэты памылкі выправіць? Ведаеце, ну, конечно, трэба маліцца, каб Господ даў яму дух пакаяння, але гэта не так проста. Это ўсё вельмі складана. Тым не менш, вы казалі, што гатовыя да перамоў з Лукашенко? Гэта тэарэтычна. Я разумею, што гэтага не адбудзецца, таму што ўсё ў свеце прадказальна. А як вы ў тэорыі сябе гэта ўяўляеце? Было такое пытанне, што вось перамовы павінны быць, дыялог павінен быць, гаварыць з кім, як быццам бы няма з кім гаварыць. Я таксама гаварыць магу. А чаму я не магу гаварыць з Лукашенко? А што б вы яму сказалі? Залежыць, у якіх умовах гэта было б. Калі б вам за гэта нічога не было? Не, гэта, ведаеце, іншае пытанне. Але пры якіх умовах, ведаеце, каб дыялог быў, гэта таксама чалавек павінен хацець гаварыць. І гэта заўсёды суразмоўца павінен зайсці на ўзровень таго, з кім ты размаўляеш. У якіх абставінах мы можам гаварыць з гэтым чалавекам? У якіх абставінах? Я наогул не бачу гэтай магчымасці. Да, тэарэтычна я гатовы гаварыць з кожным. У мяне няма праблем. Але я не магу сабе ўявіць, што павінна было б адбыцца ў гэтым свеце, каб практычна гэтая размова змагла ажыццявіцца. Я такога не магу уявіць. Чаму вы верыце, што эпоха чаркі і шкварка, яна ўжо мінула? Грамадства беларускае памянялася. Мы не можам сказаць, што не памянялася. Да, мы не бачым сёння, жывучы ў 2022 годзе, яўных эфектаў перамены. Да? Мы бачым, што грамадства запалоханае. Мы гэта бачым. А грамадства ў Беларусі памянялася. І я спадзяюся, што мы гэта ўбачым якім чынам. Сёння, памяняўшыся,
змяніўшы свае прыярытэты, змяніўшы таксама вось гэтую дамоўленасць паміж грамадствам і уладай, што грамадства сёння хочуць само вырашаць, як жыць, як функцыянаваць. Вось яны бяруць адказнасць за сваю будучыню, за пэўныя важныя крокі ў жыцці ўсёй вось краіны. Вось яны, конечно, сёння запалоханыя. Яны ўсе сёння пахаваліся. Яны сёння не выходзяць на вуліцы, сядзяць у хатах, яны не прызнаюць ніякіх святаў, яны не ідуць святкаваць ні дзяржаўныя святы на вуліцы, яны не ідуць святкаваць таксама святы, нават Новы год на вуліцы не ідуць святкаваць на тое, што дзяржава прапановвае. Яны проста паказваюць сваю незалежнасць і абыякавасць да ўсяго таго, што робяць. Ну, ёсць пэўны страх, і гэта нармальна. Але мы не можам сказаць, што не адбылося тэктанічных зменаў у ментальнасці беларуса. Гэта змена адбылася. Вы казалі, што ўсё гэта вар'яцтва, яно адбываецца ў адсутнасці любові. Ці стала ў беларусаў больш любові да сябе пасля жніўня 2020 года? У значнай часткі грамадства так. Ёсць больш любові, ёсць большае успрыняцце сябе, ёсць большае пачуцце годнасці. Ну, а чаму я так кажу, чаму я бачу гэту большую любоў? Ведаеце, нават і тут, працуючы сёння вось у Польшчы, у Варшаве, я бачу, як беларусы дапамагаюць адзін аднаму. Апроч таго, што я прапаведую тут Божае Слово, тут у гэтым храме, у гэтым жа храме арганізавана пункт дапамогі патрабуючым беларусам. Гэта самі беларусы, ахвярна працуючы, дапамагаюць іншым, якія уцякаюць з Беларусі і робяць гэта вось харытатыўна. Чаму гэта робіцца? Таму што яны маюць большую любоў, чым раней да тых жа беларусаў. Вашыя словы: ты ніколі не навучышся любіць бліжняга, пакуль не навучышся любіць сябе. І гэта не ёсць эгаізм, гэта ёсць глыбокае паразуменне любві. Гэта як? А гэта ёсць прыказанне Божае. Бог кажа, што галоўнейшае прыказанне гэта любві, і кажа: любі бліжняга свайго як самога сябе. Каб полюбіць бліжняга, трэба полюбіць сябе. Трэба зразумець сваю годнасць. Мая годнасць і дастоінства ёсць праяўляецца не тады, калі я буду зневажаць іншага, не тады, калі я возьму дубінку і буду біць іншага. Не, але мая годнасць ёсць па сваёй натуры, таму што я дзіця Божае. І мне, каб рэалізавацца, каб зацвердзіцца ў жыцці, мне не трэба нікога іншага зневажаць, не трэба абражаць, нікога не трэба паменшыць у годнасці, да? Толькі я адчуваю сваю годнасць, я сябе полюбіў, я сябе ўспрымаю такім, які я ёсць, са сваімі недахопамі. І вось, полюбіўшы сябе, я магу любіць іншага чалавека. Цікава, яшчэ ваша цытата. У нашым выпадку мы, дзякуй Богу, можам быць беларусамі. Чаму вы удзячны Богу за гэта? Мабыць, калі б вы былі іспанцам, менш было праблем у жыцці. Магчыма, я там не памятаю дакладна, у якім я кантэксце гэта казаў, але калі... Мне падаецца, што гэта та размова пра годнасць беларускую. Ну, да, а беларусамі быць сёння, гэта, зноў ж такі, бачыце, у нас вельмі спрыяльная сітуацыя, што мы сёння маем настолькі вольны выбар, што сёння залежыць ад нас наша будучыня. І быць беларусам сёння, гэта значыць сёння паказаць і сабе, і ўсяму свету, што я дастойны чалавек, што я маю сваю годнасць, зрабіць самастойны выбар. Да? Яшчэ хто мае такія магчымасці, каб вось вырашаць лёс нацыі, усёй нацыі, вот у сённяшні час. У некаторых гэты лёс быў вырашаны даўным-даўно. Палякі вырашылі раней на стагоддзе. А ў нас вось гэта сёння. І сёння мы маем магчымасць быць акурат тым пакаленнем, які вызначыць будучы лёс Беларусі на стагоддзе наперад. Ці гэта не ёсць вялікі шанец? Гэта вялікі шанец. І гісторыя нам гэта прапанавала. Мы можам проста рэалізавацца.
І таму гэта сапраўды быць беларусам, на маю думку, сёння крута. Да? Вось у такіх нялюдскіх умовах, калі ўвесь свет не разумее, што тут адбываецца, калі маем таксама суседа такога, які мае шмат зброі, вось ён сёння войскі уводзіць, заўтра выведзець альбо і не, а мы пазастаемся беларусамі, таму што мы разумеем, што сіла ёсць у праўдзе, сіла ў нашай культуры, да? Сіла ў нашай самабытнасці. Сіла не ёсць у мілітарных войсках, сіла не ёсць у фінансавых ашчаджэннях, да? Але сіла ёсць у праўдзе. Я нагадваю, што ў нашай каманды ёсць вялікае жаданне атрымаць срэбраную кнопку. Для гэтага нам патрэбна 100 000 падпісантаў. Мы амаль што дасягнулі гэтай мэтай, і я веру, што з вашай дапамогай мы можам ёй дасягнуць у бліжэйшыя часы. Як у вашых соцсетках з'явіўся твор Владзіміра Цэслера «Стоп лукашызм»? Усё вельмі проста. Твор з'явіўся ў прасторы інтэрнэта. Гэты славуты твор з'явіўся таксама на маёй старонцы, таму што ён адпавядаў духу таго часу, той напружанасці, якая ўзнікла ў нашым беларускім грамадстве. І я так зразумеў, што сапраўды актуалізацыя адбылася вельмі добра, рэзананс быў правільны, добры. Той, да каго было скіраваны гэты пасыл, яны адчыталі вельмі добра. Яны зразумелі, што штосьці не так з імі. Але адна праблема, замест таго, каб зрабіць штосьці, што не так з імі і выправіць свае памылкі, яны заняліся мною. Чым у выніку вы так прывабілі міліцыянтаў? Я думаю, што гэта не я прывабіў. Я ўвогуле малы чалавек, мала што значу, але ўся фішка ёсць у тым, калі нават малы, слабы, нікчэмны чалавек пачынае казаць адназначна, прапаведуючы слова Божае, ён становіцца такім пунктам суадносінаў да іншых. І вось прывабіла перадусім гэта слова Божае, якое ёсць канкрэтнае, адназначнае. Я не думаю, што гэта я. Любы, хто сказаў бы тое самае, што сказаў я, ён бы трапіў бы у поле позірку міліцыянтаў. Растлумачце, як усё развівалася ў той сітуацыі, калі вы даведаліся пра тое, што вамі зацікавіліся ў следчым камітэце? Для мяне гэта не было новым. Справа ў тым, што мы павінны разумець, што ў Беларусі касцёл, царква, прапаведнікі і навогул кожны чалавек, які не баіцца думаць, ён ад даўжэйшага часу такія людзі былі пад позіркам служб спецыяльных. Мы не можам мець ілюзій, думаючы аб тым, што службы бяспекі Беларусі не кантралявалі дагэтуль ці царквы праваслаўнай, ці касцёла каталіцкага. Яны вельмі добра арыентуюцца ва ўсім тым, што дзеецца унутры нашых цэркваў. Ну і адпаведна таксама яны ведалі мяне добра. Я іх не ведаў. Я не ведаў іх, я не ведаў, хто кантралюе, як, але яны мяне ведалі добра. Вось. Ну і таму я не здзівіўся таму моманту, калі аднойчы ўсё ж такі я атрымаў позву, што вось, калі ласка. Ну, а тым больш папярэджванні пэўныя ад улады, ад ці то ідэалагічнай службы, ці там яшчэ такавосьці, яны былі. А як гэта адбывалася? А быў ціск на майго біскупа таксама, быў ціск. А як гэты ціск адбываўся? Што ты, ну, яшчэ калі нават... ласачка, скажы гэтаму баку свайму? Да, менавіта так. Я нават бачыў, але гэта раней, у пісьмовым выглядзе, напрыклад, ёсць апарат упаўнаважанага па справах рэлігіі, і ў свой час, калі узначальваў яго спадар Гуляка, ён пісаў лісты з Мінска ў Віцебск біскупу, каб пасадзейнічаў таму, каб я перастаў прапаведаваць у Фейсбуку. Як гэта можна забараніць святару прапаведаваць? Гэта немагчыма. А біскуп вырашыў, што ён не будзе вас крамаць? Так, а біскуп не можа. Біскуп перастае быць біскупам, калі ён свайму святару забараняе прапаведаваць слова Божае. Уяўляеце, гэта як бы, з аднаго боку улада ціснець, а з іншага боку, што можа прад'явіць мне біскуп? Калі б я у сваю чаргу рабіў штосьці не
не згоднае з канонамі касцёла каталіцкага, з нашымі законнымі правіламі, тады ёсць рычагі ўздзеяння на святара. Але калі я не парушаю канонаў, калі я не парушаю законаў касцёла каталіцкага, што можа сказаць мне біскуп? Як вас судзілі? Паказальна. Растлумачце. Адбылося гэта такім чынам, што ў вызначаны час, калі быў назначаны суд, мой біскуп таксама вырашыў прыехаць на гэты суд, ён крыху спазніўся. Гэта мы растлумачым, што гэта былі рассоны? Так, гэта былі рассоны. А біскуп ехаў з Віцебска. Прыехаў адзін святар з Полацка, некалькі вернікаў. І адметнасцю гэтага суда было тое, што калі мы прыйшлі на гэты суд, заля ў судзе была ўжо перапоўнена. Я там убачыў супрацоўнікаў мясцовага выканкама, я ўбачыў супрацоўнікаў мясцовага РАУС. Зрэшты, на судзе быў задзейнічаны ўвесь штат мясцовага РАУС. Калі хтосьці не быў у зале суда, то былі па перыметру суда. Калі хтосьці не быў па перыметру суда, яны былі на тэлефонах, каб кантралировать ситуацию. Я, конечно, калі ўвайшоў у залю суда, я здзівіўся, што столькі шмат гледачоў, і я ў першую чаргу падзякаваў, што яны прыйшлі мяне падтрымаць. Прыгадаю, што на сам суд не пусцілі біскупа, сказалі, што няма месца ў зале. Як сам працэс адбываўся? Я меў адваката, я меў пэўных сведкаў, я меў экспертаў на гэтым судзе. Мой адвакат працавала належным чынам, правільна, яна рыхтавалася, каб па закону мяне бараніць, але ніхто не хацеў па закону дзейнічаць. І суддзя, на жаль, не прыслухалася да аргументацый законных і зрабіла тое, што было наканавана ёй зрабіць. У вас была надзея на тое, што выраку не будзе? Надзея была, але разам з тым, як, безумоўна, ішоў на суд з падрыхтаванай сумкай, дзе было ўсё, што мне патрэбна на бліжэйшы час. Ці было вам страшна ехаць у турму? Напэўна, адрэналін крыху і падскочыў у крыві, так думаю. Але, ведаеце, гэта ўвесь час было так, як бы прадказальна, чакана. Гэта не было штосьці новага, дзіўнага. Я разумеў, што раней ці пазней гэта проста павінна адбыцца. Ці быў страх? Не было страху. Іншая рэч, конечно, ведаеце, кожны чалавек, неважна, ці ён веруючы ці не, ён пазастаецца веруючым чалавекам. Іншая рэч, калі прывезлі на СІЗА ў Віцебску, калі да сценкі ставілі, калі сабак травілі. То, конечно, калі табе... А як гэта адбывалася? То бок вы каля сценкі? Прыгожа. Гэта было непаўторна. Гэта, ведаеце, такі сюжэт. Я вам апавядаю. Вось, завозяць. Спачатку прывезлі да адной, да нашага віцебскага ІЧУ, который не працавала ў той час, а ІЧУ, ізалятар часовага ўтрымання, быў на базе СІЗА віцебскага, і вось мяне з гэтага ІЧУ міліцыянты на машыне ГАІ перавозяць у суправаджэнні, там прыехаў кіраўнік гэтай турмы, вось мяне завозяць на гэтую зону, вось падыходзяць гэтыя ахоўнікі СІЗА, цудоўныя хлопцы, вось, і... Насамрэч цудоўныя? Вось, і бачыце, і пачынаецца. Яшчэ як бы ў расонскай міліцыі па-людску ставіліся, так як бы, вось, цяжка мець прэтэнзіі, апрача толькі таго, што яны не былі здольныя згодна з законам зрабіць адміністратыўны працэс. Вось гэта як бы прэтэнзіі, але па-людску. Вось, а там ужо, калі заехалі на тэрыторыю зоны, вось міліцыянтам, ахоўнікам сказалі высветы з машыны, здаць зброю, а мяне ўзялі яны ў свае ўжо рукі, вось, і пачалі на мяне гаркаць, прамым словамі, крычаць,
Вось, ну, да сцяны паставілі, я быў расшпілены, ён чаму ты расшпілены, та-ра-та-та, вось давай зашпіліся, вось галаву апусці, ну і давай тут это, яны са сваімі аўтаматамі вакол мяне ходзяць да сцяны паставілі на расцяжку. Сабак таксама травіюць, ну, бачыце, ну, я сам невялічкага росту, да, а тут такія амбалы, такія з аўтаматамі, з гэтымі сабакамі. І вось сабакі брэшуць амаль, што я адчуваю іхны, ну, хоць я не бачу іх, але я адчуваю іхны подых, вось яны брэшуць громка, а гэтыя ахоўнікі крычаць яшчэ грамчэй, чым ты, вось, сабакі. Так што спектакль быў добры, да? Потым вобшык быў мяне, ну, потым, конечно, распранулі, зневажалі, гэта, ну, это было, але гэта ўсё быў такі ціск маральны. Яны ўсё ж такі не прычынілі мне шкоды фізычнай, да? Як бы ўсё было на пазёме такім, да? Што як бы, ну, вобшык быў такі, як бы паказалі, што ты тут, ну, ніхто, яны могуць себе, калі трэба, будуць біць, але... А як не зважалі? Ну, само гэта стаўленне, да, калі чалавека распранаюць, вось, дагала, калі ты не маеш права галаву падняць, калі на цябе ўвесь час крычаць, да? Неважна, што ты скажаш, ці ты адкажаш, што ці не, толькі крык, гэта, ну, пастаянны, вось. Гэта ёсць ціск, гэта ёсць зневага годнасці чалавека. Ведаеце, я згадзіўся з тым, што, ну, такія вось парадкі, ну, няма такіх парадкаў. Спасярод тых 8 чалавек, якія былі са мною камеры, толькі мяне аднаго вот з такой павагай на зону уводзілі, да? Усіх іншых не было, што іх распраналі, не было, што вось гэтага не было гэтых цыркаў, іх увогуле уводзілі праз іншыя дзверы, чым мяне, а мне паказалі вось такі спектакль. Як вы сядзелі? Што гэта было за памяшканне, якая была колькасць? 8 было, да? 8 было чалавек. Я сядзеў з аўтарытэтнымі людзьмі. Гэта не былі людзі палітычныя, гэта былі людзі дасведчаныя. Так, яны ўсе сядзелі па нейкіх адміністратыўных справах. Самы яскравы персанаж. А яны былі ўсе адменныя. Цяжка выбраць кагосьці аднаго. Вось быў адзін такі чалавек, які палову свайго жыцця ён праседзеў на зоне. 27 гадоў. І я з такім чалавекам у камеры. А ўсяго яму было 54 гады, а 27 гадоў ён у турме. Вось, па зонах. Былі і іншыя... Якія ўражанні у вас ад гэтага чалавека? Пазітыўныя. Бачыце, у яго ў вачах было адэкватнасці больш, чым у тых самых ахоўнікаў. Ён, вось, у адрозніванні ад ахоўнікаў, ён дакладна ведаў, што закон павінен быць. Ён ведаў, што закон вышэй усіх павінен быць. І вось той, хто адседзеў 27 гадоў, ён казаў, ну, у яго адназначна было разуменне, што за тое, што ён сядзеў, ён быў вінаваты. Ён ніколі сябе не казаў, што, разумееш, час быў такі. Не, ён казаў, да, я ведаю, я зрабіў злачынства і я адседзеў. Ён жыве па закону. А вось тыя, хто яго пільнуюць, жывуць не па закону, а жывуць па паняцці. Вось бачыце, як усё памянялася? Той, хто на зоне сядзіць па закону, ён хоча жыць па закону, ён кажа, што у нас, як бы, ну, наша праблема ў тым, што мы ад закону адышлі, а той, хто пільнуе чалавека, таму закон да лямпачкі. Вось, а таму вось гэты чалавек, я яго не магу сказаць, што ён святы, абсалютна не. Ён быў злачынца, ён сядзеў слушны, вось, но, але перад Богам ён больш справядлівы, чым той, хто яго пільнуе. Як вы час бавілі? У мяне была Біблія, я чытаў Слова Божие, я маліўся, я размаўляў з людзьмі на багаслоўскія тэмы. А самае важнае, што я ніколі не быў ініцыятарам размовы пра багаслоўскія тэмы. Толькі тыя людзі, которые вось сядзелі, которые мяне бачылі, так ці інакш кожнага дня мы ўзгадывалі пра Бога ў размове. Ну, не бывае па-іншаму. А як да вас ставіліся? Ну, я скажу, што, ну, ведаеце, там у камеру ўвогуле ўсе так ставіліся салідарна, было такое, ну, дух салідарнасці, ну, не скажу, што сяброўства. Вось, але у камеры не было ніякіх, адзін аднаго ніяк, ну, не праніжаў, не было такога, што падстаўляе адзін аднаго. Ну, і скажу, што з павагай ставіліся. Была гэта ўсё ж такі, ну, пэўны шацунак, павага. Ну, а калі хтосьці чуў, што
я сяджу за прапаганду фашызма, ну, то, конечно, смех быў у камеры адназначна. Кажуць, ну да, калі ўжо ксяндза пасадзілі за прапаганду фашызма. Ну, а некаторыя нават не верылі, што гэта так. Казалі, што ну, але як так? Ты, можа, штосьці не дагаварваеш. Ну, скажы, ну, па-рознаму ж бывае ў жыцці, да, ну, прызнайся. Я кажу, ну, не, вот. Ну, у вас там амаль што сяброўства распачалося, таму што вы прасілі, каб вам дасылалі цыгарэты. Ну да, так яно, бачыце, калі проста ўваходзіш у гэту камеру, калі бачыш гэты дух салідарнасці, і як я бачу, як яны дзяліліся сігарэтамі, ну то я не мог зрабіць інакш. Я павінен быў проста ўвайсці ў гэты калектыў і прыняць гэтыя добрыя правілы. І калі яны папрасілі сігарэты, ну то я не мог ім адмовіць. Колькі разоў у год трэба хадзіць у храм? Кожны дзень найлепш, але ў нядзелю абавязкова. Ці можна верыць дома? Можна верыць дома, але як будзеш верыць дома, так у храм прыйдзеш, а як не будзеш верыць, не прыйдзеш. А самы страшны грэх асабіста для вас? Здрадзіць свайму сумленню, сваім перакананням. А ваше любімае месца ў Бібліі? Вау, кожнае месца добрае. Ну, безумоўна, калі Христос уваскресае. Хто можа стаць месіяй для Беларусі? Месія толькі ёсць адзін, Христос, іншага не будзе, а ўсё астатняе ў нашых руках. Не трэба чакаць збаўцу, ён быў. Якая малітва дапаможа беларусам зараз? Магутны Божа, у голас, шчыра, адказна, магутны Божа. Чаму яна? Таму што найбольш баецца д'ябал яе. Малады папа, лепшы серыял пра рэлігію? Цікавы, я паглядзеў, цікавы. Шмат чаго ёсць праўдападобнага, але гэта не ўся праўда. А што вам больш за ўсё падабалася ў гэтым серыяле? Ну, што сапраўды шмат чаго было падобнага. Напрыклад? Я не буду хіба што перасказваць усе гэтыя карціны, але, ведаеце, касцёл гэта ж таксама людзі, а калі ёсць людзі, то ёсць і людскія праблемы, ёсць тыя ж самыя інтрыгі, ёсць вельмі шмат падобнага. Я ўжо зразумеў на гэты момант, што я думаю па-беларуску, а вы па-каталіцку. Растлумачце мне, калі ласка, пра вашу жорсткасць. Вы аднойчы заклікалі папу рымскага да адказу, да ацэнкі беларускай сітуацыі. Так можна, каб ксёндз заклікаў галоўнага ў касцёле да нейкіх там адказаў? Так а чаму то не можна? Это ж то нормально. Я ж кажу, я думаю па-беларуску, а вы думаеце па-каталіцку. Растлумачце мне, як это ў католікаў адбываецца. У католікаў папа, ён і ёсць папа. Ведаеце, папа, ён старэйшы, ён ад таго ёсць, каб падтрымоўваць веру маю. Ну, а навошта яшчэ папа патрэбны? Христос паставіў апостола Петра як першага дзеля таго, каб ён падтрымоўваў веры слабейшых людзей. Я перакананы ў тым, што папа мае мацнейшую веру, я маю слабейшую. І я маю пытанне, а таму я заклікаю папу, прашу яго, вось адкажы, калі ласка, як спыніць вайну? Вось ты папа, табе дадзена ўлада Богам, табе давяраем мы, касцёл, і ты, маеш абавязак папа. Это нармальны працэс, это няма ніякага падвоху ў гэтым. Ведаеце, я звяртаюся да папы не так, як вось з крытыкай нейкай, не, але толькі як сын да свайго бацькі. Калі сын мае праблему, ідзе да бацькі, ён просіць бацька, навучы мяне, скажы мне, як мне жыць. Так сама я тут. Папа, скажы, не маўчы. Ты памятаеш, што я таксама ёсць у Беларусі. Ты памятаеш, што я таксама цярплю. Вось. Частка вашага звароту да яго. Як ты сябе бачыш? Якая твая роля, папа Францішак? Напэўна, твой адказ дапаможа Беларусі. Я так разумею, да гэтага часу не адказаў. Не адказаў. Як вы ставіцеся да гэтага? Я меў права задаць пытанне, ён меў права прамаўчаць. Але гэта не добра. Магчыма, у будучым я скажу, добра, што папа прамаўчаў. Але пакуль што я гэтага не бачу. Што гэта добра. Папа Францыск, відаць, не маліўся, каб у святароў не канфіскавалі іх тэхніку, таму я ў эміграцыі. Таксама вашыя словы. Да. Гэта сарказм? Не, я перакананы ў тым, што калі я выйшаў з турмы ў снежні месяцы, я перакананы, што папа Францыск маліўся аб гэтым. Ватыкан быў добра праінфармаваны ў тым, што на Беларусі святары і праваслаўныя, і каталіцкія, і я не адзіны выпадак, і грэка-каталіцкія сядзелі у вязніцы. Яны пра гэта добра ведалі.
І ведаеце, у адзін цудоўны момант у снежні месяцы напярэдадні візіту пасланніка ватыканскага біскупа Гаўджэросе і я выйшаў з турмы, і таксама спынілі адміністратыўныя працэсы па іншых святарах. Я не думаю, што гэта супадзенне. Я перакананы, што гэта і ёсць праяўленне малітвы папы Францішка за нас. Ну, а калі ўсё ж такі і пасля мяне выпусцілі і больш не забіралі, вось, і калі пасля ўсё ж такі вырашылі забраць тэхніку, ну, то я так разумею, папа маліўся толькі, каб не забіралі святароў, а вось пра тэхніку не маліўся. А шкада. Як вы лічыце, чаму Ватыкан робіць выгляд, нібыта ў Беларусі нічога не адбываецца? Ватыкан – гэта дзяржава. Дзяржава, якая таксама займаецца палітычнай дзейнасцю. Вось касцёл не займаецца палітыкай, а Ватыкан палітыкай займаецца. Таму яны таксама маюць... Выбачайце, Ватыкан і касцёл – гэта не адно і тое ж? Бачыце, у знешніх сферах гэта не зусім адно і тое ж, да? Ватыкан гэта яшчэ не ёсць касцёл увесь. Касцёл увесь гэта вось 1,5 мільярда католікаў па ўсяму свету. Безумоўна, але галоўны офіс у них у Ватыкане. Да, ну але што, калі без нас, што такое Ватыкан? Без 1,5 мільярда вернікаў. Так што гэта ўсё звязана. Вось, мы не можам, разумееце, это нельга сказаць, што ўсё рашае Ватыкан. Нельга так сказаць. Усё рашае Христос. А што, Христа у Беларусі ёсць менш, чым у Ватыкане? Прабачце, не. Ведаеце, Ватыкан важна. Папа рымскі кіруе касцёлам каталіцкім. Вось. І Ватыкан таксама, у яго ёсць місія, будучы дзяржавай, будучы інстытуцыяй у гэтай міжнароднай супольнасці, як канкрэтная дзяржава, яны маюць абавязак займацца таксама палітычнай дзейнасцю. Іхная палітычная дзейнасць Ватыкана павінна быць скіравана для дабра ўсяго касцёла ва ўсім свеце. Не для дабра Ватыкана, не для таго, каб гэта дзяржава толькі узбагачвалася, але іхнае это заданне думаць пра ўсіх нас. Але ў сваю чаргу яны як дзяржава палітыкай займаюцца, і гэта нармальна. У іх няма, у Ватыкане не павінна быць пэўных памкненняў заняць недзе палітычную ўладу, ці ў Беларусі, ці яшчэ ў нейкай краіне. Не, гэта іншае. Але палітычная дзейнасць з мэтай пра дабро католікаў ва ўсім свеце. Я не ведаю, наколькі ёсць важна для Ватыкана сёння праблема Беларусі. Але ўсё ж такі я сваім абмежаваным розумам ацэньваю гэта так, што пакуль заўважальна, што Ватыкан бачыць фрагментарычна. Напрыклад, бачуць у Беларусі мігрантаў, бачуць, як яны церпяць, як ім цяжка, як яны мучаюцца. Папа рымскі ж даслаў нейкія грошы, да? Да, нават грошы дасланыя. А вось не бачуць чамусьці палітычных вязняў. Тысячы і тысячы людзей, якія церпяць. Не бачуць тых людзей, якіх катуюць, якіх забіваюць. І вось гэта выбарачнасць, вось тых бачым, а тых не бачым, у кожнага нармальнага чалавека нараджае пытанне, чаму так? І ў мяне гэтае пытанне ёсць. І я на іх адказу пакуль што не маю. Бліц атэістаў. Чаму, калі ёсць Бог, ёсць у Лукашенка? Нармальна. Чалавек мае вольную волю, і чалавек можа стаць Лукашэнкам, а можа стаць добрым чалавекам. А чаму праваслаўным святарам секс можна, а каталіцкім не? Таму што праваслаўныя святары жывуць у сям'і, каталіцкія святары жывуць не у сям'і. А секс – гэта вялікі дар Божы, на хвалу Божую таксама для добра чалавека, але пры адпаведных умовах. Якіх? Сям'я. Чаму рэлігія – гэта опіум для народа? Гэта не опіум, гэта дар Божы. Дзякуючы гэтаму чалавеку можуць увайсці ў персанальныя асабістыя сувязі з Господам. Чаму, калі Бог ёсць, у Беларусі адбыўся жнівень 2020 года?
Крызісная сітуацыя, которая правілася ў жніўні, гэта сітуацыя як благословенства ад Господа, калі кожны з нас мог паказаць, хто мы насамрэч. Ці мы сапраўдныя людзі, ці мы ўсё ж такі быдла зверы, некаторыя не прайшлі гэтага іспыту. Чаму мы павінны верыць у вечнае жыццё, калі няма ніякіх доказаў? А Христос? А магіла пустая. Я сам быў у Іерусаліме, магіла пустая. Жыццё вечнае ёсць. Ці не дзікунства забарона абортаў? Дзікунства рабіць аборты. Чаму? Па-першае, дзікунства ёсць жыць так, што жыццё паяўляецца неспадзяванна пад тваім сэрцам. Гэта дзікунства. А па-другое, калі жыццё паявілася, накладаць рукі, то гэта, конечно, дзікунства. Гомасексуалізм па каталіцкай царкве гэта таксама дзікунства. У святым пісанні ёсць адназначна, што Бог не благослаўляе такой культуры. Але ж гэта дзеці Божыя, ці не? Дзеці Божыя, ведаеце, зусім па-іншаму я магу ацэньваць як праяўленне, як ідэалогію гендерную, а зусім па-іншаму я ацэньваю чалавека. І я перакананы, што ніводнага чалавека Бог не адкідывае. Так што кожнага чалавека Бог любіць, кожны з нас аднолькавы перад Господам. Як вы ставіцеся да сённяшняга кіраўніка касцёлу? Я заўсёды да кіраўніка стаўлюся добра, таму што кіраўніком ёсць Христос. Чалавека, які зараз працуе замест Кандрусевіча. Ну, цяжка яму працаваць. Цяжка. Канешне, не пазайздросціш. Сёння нікому нельга пазайздросціць у Беларусі. А тым, хто у царкве, ў касцёле займае кіруючыя пасады, таксама не пазайздросціш. Мне хочацца аднаго, каб той, хто называе сябе пастарам, каб ён адпаведна выконваў функцыі пастара. Заданне біскупа прапаведаваць ясна, зразумела. У мяне ёсць шмат пытанняў, і не толькі ў мяне, шмат вернікаў маюць пытанні, на якія не атрымоўваюць адказы. І тут ужо праблема пастара. Калі вернікі задаюць пытанне, а ў адказ гучыць маўчанне, то гэта значыць, пастары не да канца выконваюць сваю функцыю. У мяне пытанне такое. Калі глава касцёлу, калі кіраўнік з'яўляецца на ВНС, як на гэта рэагаваць? Рэагаваць трэба ад сэрца, шчыра, адназначна. І, бачыце, я ведаю добра, што шмат католікаў казалі таксама прадстаўніку касцёла каталіцкага, які прадстаўляў касцёл на ВНС. Прадстаўнік, не кіраўнік, добра. Да, вось. Прадстаўляў, но то казалі аб тым, што няма сэнсу ісці на такое спатканне. Прасілі не ісці. Задавалі пытанне, патлумачце, чаму вы там былі. Але ў адказ маўчання, у адказ цішыня. Гэта неправільна. У касцёле не можа так быць. У касцёле першасным не было так. У касцёле павінна быць яснасць, празрыстасць адносінаў. Калі пастар штосьці робіць, вернікі павінны дакладна разумець, навошта гэта ён робіць. Ён павінен гэта патлумачыць. А калі няма тлумачэння, калі ёсць маўчанне, то гэта значыць, што дзеецца штосьці не так. На маю асабістую думку, прадстаўнікам царквы на такім спатканні няма чаго рабіць. Там, дзе збіраюцца людзі, якім не да закона, вернікам няма чаго рабіць. Ці не занадта маўчання ў сучасным беларускім касцёле? Занадта. Адназначна. Зноў ж такі, чаму ты занадта? Таму што на Беларусі ёсць вельмі моцная дзейнасць зла. А калі ёсць моцная дзейнасць зла, то гэта значыць, што касцёл не выканаў сваёй місіі. Усё проста. Мне цікава ваша меркаванне, ці ёсць у Беларусі сучаснае супрацьстаянне касцёла і царквы? Бачыце, і так, і не. Таму што калі гаварыць пра людзей веруючых, якія веруюць у Бога, і знаходзяцца ці ў касцёле каталіцкім, ці ў царкве праваслаўнай, паміж веруючымі католікамі і праваслаўнымі супрацьстаяння няма. Ёсць толькі супраца. І гэтая супраца адбываецца не на ўзроўні іерархаў перадусім, а ўтвараюцца гэтыя гарызантальныя сувязі, што вельмі важна. І вось тут, у супрацьстаянні злу, беззаконню,
католікі і праваслаўныя, калі яны веруючыя, яны дзейнічаюць разам. Тут не можа быць супрацьстаяння. Але з іншага боку, ёсць і такія прадстаўнікі, которые ўсё ж такі, хіба што не да канца разумеюць саму сутнасць царквы. І тады займаюцца лабіраваннем толькі сваіх прыватных інтарэсаў. Бачыце, гэта ж не тайна, гэта ж было яўна, што і мітрапаліт Веніямін выступаў варожа супраць грэка-каталіцкай царквы, спрабуючы спыніць іх дзейнасць. Што гэта такое? У вас было адпаведнае відэа, мне падаецца. Да, у мяне было відэа, я сказаў адназначна, што так не можа быць. Гэта бязвер'е. Як чалавек можа назваць сябе веруючым чалавекам, калі ён ангажыруецца ў дзейнасць супраць іншых хрысціянаў? Гэта ж не па-божаму. Так дзейнічаюць іуды. Але так не можа дзейнічаць апостол Христовы. А таму на такім узроўні супрацьстаянне ёсць. Але мы не можам атаясамліваць царкву праваслаўную з адным чалавекам. Царква – гэта шырэйшае разуменне. Мітрапаліты могуць памыляцца таксама. У гісторыі мы ведаем такое. У гісторыі ведаем, што нават папы рымскія памыляліся. Так што гэта іншая праблема. Але паміж вернікамі не можа быць супрацьстаяння. Калі царква і касцёл сталі часткай рэжыма на ўзроўні прафсаюзаў, БРСМ і так далей? Я сказаў бы, што царква і касцёл не сталі часткай рэжыма, але толькі пэўныя асобы, іерархі, ці ў касцеле, ці ў царкве, напэўна, сталі супрацоўнічаць з рэжымам і перасталі дбаць пра дабро касцёла, толькі думаюць пра дабро сваё і пра дабро рэжыму. Гэта зусім іншае. Па натуры сваёй касцёл і царква ніколі не могуць быць часткай сістэмы палітычнай альбо рычагом дзейнасці для рэжыму. Не можа такога быць. Бо калі толькі інстытуцыя пачынае выконваць не сваю місію прапаведавання Божа Словага, а служыць на карысць чыейсь ідэалогіі, аўтаматычна перастае быць царквой. Так што паўстае пытанне, наколькі ёсць гэтая царква, касцёл у Беларусі. Напэўна, ёсць. Але гэта такія пытанні, якія актуальныя. Я не ведаю, як гэта адбываецца ў касцёле. Мне падаецца, што прадстаўнік беларускага касцёла, ён не такі яскравы, але Веніямін, у маім разуменні, гэта чыноўнік. Пагадзіцеся ці не? На жаль. На жаль, знешне ён так сябе дэманструе. Чыноўнікі ёсць і ў касцёле каталіцкім. Гэта нармальна. Ведаеце, спакон вякоў так было. Пра тое, што некаторыя не з'яўляюцца людзьмі веруючымі, мова ідзе пра пастараў, святароў, а паводзяць сябе як наёмнікі, гэта яшчэ святы Аўгустын пісаў. Гэта праблемы спрадвечныя. Але праблема ёсць такая, калі нават ты наёмнік, калі ты ў царкву, касцёл прыходзіш толькі дзеля таго, каб працаваць, што гэта не твой спосаб жыцця, але ты... Стоп, то бок у касцёле могуць працаваць людзі, якія не веруюць? Тэарэтычна. Так. Вы сустракалі калі-небудзь? Думаю, да. Сёння хіба што цяжэй сустрэць веруючага чалавека. А чаму здзіўленне? Христос сказаў, ці знойдзе Сын Божий веру на зямлі, калі прыйдзе другі раз. Это словы не маі, Хрыста. Уяўляеце, Христос жа ж ведаў, што будуць і касцёл каталіцкі, пратэстанцкія цэрквы, цэрквы праваслаўныя. Ён гэта дасканала ведаў. Ён ведаў дасканала гэту лічбу мудрых епіскапаў, мітрапалітаў, папаў, да? Гэта ён усё ведаў, што патрыярхі будуць, усё будзе. Але пытанне задаваў, а ці знойдзе веру Сын Божы на зямлі, калі прыйдзе другі раз? Так што гэта пытанне актуальнае. То бок вы пра тое, што гэта нармалёва, калі з'яўляюцца чыноўнікі ад царквы, таму што шмат такіх... Не, гэта я не скажу, што это нармалёва, але, на жаль, так можа быць. Але я хацеў сказаць, што галоўная праблема нават не тое, што калі хтосьці на пэўным этапе слабее ў сваёй веры і з'яўляецца ўжо не тым пастарам ад сэрца, але наёмнікам, прыходзіць працаваць, таму што трэба неяк жыць, грошы зарабляе. Хорошо.
Але як святы Аўгустын казаў, што вось нават і наёмнік, калі ён наёмнік, то няхай прынамсі выканае тое, што залежыць ад яго, і ўсё будзе окей. А ў нас праблема на Беларусі ёсць такая, што ў нашых цэрквах, ці касцёле каталіцкім, ці царкве праваслаўнай, вось тое, што павінен выканаць, калі ты нават і наёмнік у царкве, гэта заданне не выконваецца до конца. Таму што до конца ясна не гаворыцца. Вось ёсць зло, вось ёсць добро. Гэта робім, гэтага не робім. У нас пераблытана ўсё. Пераблытана настолькі, што ўжо той, хто спрабуе узначальваць вось нашы касцёлы, яны самі не ведаюць, які знайсці выхад у гэтым усім. Ну, бачыце, а знешне это выглядае так. Людзі сядзяць вернікі, католікі, праваслаўныя, добрыя вернікі, сядзяць актыўныя, сядзяць у вязніцах, у турмах, а іерархі цалуюцца з ідэолагамі, віншуюць адзін аднаго. Што гэта такое? Это проста заблытанасць, яны не даюць сабе справаздачы з таго, што дзеецца. Давайте паразмаўляем пра унію і яе асаблівасць для Беларусі і яе ролю. Я думаю, што сама ідэя уніі брэсцкай была правільнай ідэяй. Калі хрысціяне задаюць сабе пытанне аб еднасці, адзінстве і робяць пэўныя намаганні, крокі дзеля таго, каб пераадолець усякія падзелы і аб'яднацца, то гэта вельмі правільна, гэта добра. Але разам з тым, канешне, і саму спробу аб'яднання і пасля, як яно функцыянавала, можна таксама і крытыкаваць. Вось. Але я ацэньваю унію брэсцкую, паяднанне ўсходняга, заходняга хрысціянства на Беларусі пазітыўна. Канешне, мінусы таксама можна ўбачыць, але пазітыўна, таму што гэта, па-першае, адпавядае хрысціянскаму духу. Ну, а па-другое, таксама, што была гэта ідэя запатрабаваная на Беларусі. Ну, нездарма ж 80% насельніцтва Беларусі стала грэка-католікамі. Давайте вельмі простымі словамі растлумачым для тых, у каго школа была даўно. Што такое унія? Унія – аб'яднанне двух. Аб'яднанне чаго двух? Заходняга абраду, рымска-каталіцкага, лацінскага з усходнім грэцкім абрадам. На Беларусі былі хрысціяне усходняга абраду, але якія не мелі лучнасці з заходняй царквой. І вось унія гэта адбылася такім чынам, што царква праваслаўная аб'ядналася з касцёлам рымска-каталіцкім, лацінскім. Яны і далей маліліся так, як моляцца праваслаўныя, згодна з усходнім абрадам, але была лучнасць, была еднасць з папам рымскім. Чаму зараз гэтага амаль што няма? Мне падаецца, гэта нават нейкае палітычнае рашэнне. Мы бачым католікаў, мы бачым праваслаўных, а уніятаў. Ведаеце, таму што царкву, як правіла, заўсёды палітычная ўлада хоча выкарыстоўваць як палітычны інструмент. І ў сувязі з тым, што грэка-каталіцкая царква была на Беларусі, у Вялікім княстве літоўскім, моцным, і спрыяла гэта аб'яднанню дзяржаўнаму на Беларусі, наш суседні брат у асобе Масквы вельмі гэта не узлюбіў, і яны палічылі за патрэбнае знішчыць грэцка-каталіцкую царкву. Знішчалася яна шляхам падманным, гвалтам, праз забойствы тых, хто не хацеў пераходзіць на праваслаўе. І вось такім чынам была вынішчана ўся грэцка-каталіцкая царква на Беларусі. Напрыклад, ва Украіне яна пазасталася, і яна ёсць досыць моцная, а на Беларусі вынішчана. І мне падаецца, што дзяржава сённяшняя не зацікаўлена ў тым, каб яна была. Ведаеце, каб дзяржава была зацікаўлена супольным дабром Беларусі,
Беларусю, то яны былі б зацікаўленыя і грэка-каталіцкай царквой. Але можна падазраваць, што ёсць слабая зацікаўленасць захоўваць сваю самабытнасць, тоеснасць Беларусі, а таму я бачу, што ідэя грэка-каталіцкай царквы яна не адпавядае дзяржаўным ідэям. Добра, вы пачалі казаць пра Украіну. Мне падаецца, што УПЦ атрымала Томас, гэта называецца. Гэта незалежнасць. Да. І што пасля гэтага у вернікаў у РПЦ ва ўкраіне стала значна меней. Ці вы бачыце гэта прыкладам для Беларусі? Гэта складанае пытанне. І як зрабіць так, каб руская праваслаўная царква, прадстаўленая беларускай праваслаўнай царквой, у Беларусі і выконвала сваё заданне, прапаведавала Слова Божае, як бы пазаставалася царквой, а заразам служыла народу беларускаму ў Беларусі. Як гэта зрабіць найлепшым чынам? Гэта, ведаеце, вялікае пытанне, важнае пытанне. І немагчыма сказаць, што само наданне Томаса і атрыманне аўтакефаліі для царквы праваслаўнай вырашыць усе нашыя праблемы. Грамадства, вернікі яшчэ да гэтага таксама не да канца падрыхтаваныя. І вось у гэтым ёсць вялікае пытанне, што трэба мяняць ментальнасць чалавека, трэба, каб царква выхоўвала чалавека, каб прышчапляла любоў хрысціянаў да сваёй гісторыі, да сваёй культуры, да сваёй самабытнасці. А як гэта выканаць найбольш эфектыўна, проста, то гэта пытанне. Але адназначна аўтаматычнае наданне Томаса не вырашыць гэтага пытання. Але ж ёсць меркаванне, што незалежнасць такога чына, яна можа панізіць ступень залежнасці нас ад Расіі, так же, як і мова. Конечно, калі кожная царква, рэлігійная арганізацыя, служачы Господу, таксама павінна служыць перадусім народу свайму, сваёй культуры, сваёй гісторыі, сваёй самабытнасці. І тут пытанне, ці наша руска-праваслаўная царква у Беларусі выконвае гэта заданне. Гэта пытанне адкрытае. Тут ёсць шмат дыскусійных пытанняў. Я згодзін з тым, што царква павінна служыць такім чынам, але як гэта зрабіць, гэта пытанне. Якое у вас меркаванне, як у хрысціяніна, наконт нашай залежнасці культурнай і усялякай ад Расіі? Значная частка грамадства жыве стэрэатыпамі культуры расійскай. Яшчэ, хоць, конечно, значна менш, але далей некаторыя і далей Новы год адзначаюць па маскоўскаму часу, слухаючы, можа не па маскоўскаму, па маскоўскаму часу, тому што ў Беларусі маскоўскі час, да. Але Пуціна слухаюць, так што, ёсць такія. Так што ёсць такое, і гэта адкладваецца адбіткам. Глядзяць канцэрты, шоу, гэтак далей. І вось масавая культура, яна вельмі моцна сядзіць у галовах беларусаў. А таму гэты адбітак ёсць. Што царква можа рабіць? Царква павінна быць сабой. Прапаведуючы Слова Божае, царква павінна таксама звяртаць увагу на культуру чалавека. Царква павінна пераходзіць на матчыную мову. Калі царква не культывуе матчыную мову, яна грашыць перад Господам. А таму я думаю, што ніхто іншы, як царква, касцёл, пераходзячы на набажэнствах на беларускую мову, яны і служаць Господу, і служаць акурат для народа, который жыве на Беларусі. Вы казалі, што калі мы пачнем размаўляць па-беларуску, тады мы адчуем сваю годнасць. Растлумачце, калі ласка. А нехай мне патлумачыць той, хто сёння, жывучы ў Беларусі, не гаворыць на беларускай мове, чаму ён гэта робіць. У яго не будзе адказу на гэтае пытанне. Ён будзе казаць, так прынялося, так ёсць. Гэта азначае тое, што чалавек проста не сам выбірае, ён не скажа, што я вырашыў так гаварыць па-руску, да? Але большасць скажа, так ёсць, таму што хтосьці вырашыў за яго, а чалавек павінен вырашаць сам. А вось калі ён вырашыць сам гаварыць па-беларуску, ён прызнае, што
свабодны ён. Гэта ён вырашае, як яму жыць, якой мовай карыстацца. Не тое, што вось зверху накінулі на яго, як ярмо, але ён выбірае сам. І вось праз гэты малы выбар чалавек адчувае сваю годнасць. Да, што могуць быць і выкарыстоўвацца гэты войны моўныя, можуць знішчацца культура беларуская, можуць знішчацца беларуская мова ў нашай жа Беларусі, могуць браты рускія навязваць сваю мову праз тэлебачанне, радыё, прэсу, а заразам чалавек можа гэтаму ўсяму супрацьставіцца і сказаць: а я гавару па-беларуску. У вас першая мова беларуская? То бок у вас думкі на якой мове? На беларускай. Як так сталася? Конечно, я вучыўся ў рускамоўнай школе, але я перайшоў на беларускую мову, калі рабіў ужо свядомыя выбары ў сваім жыцці, выбіраў, вырашаў, і гэта было, я не памятаю, у якім класе, можа, у класе 8 ці 9, і вось тады я перайшоў на беларускую мову. І хоць вучыўся ў рускамоўнай школе, я дзённік запаўняў на беларускай мове. Нават класныя кіраўніцы ў мяне пыталася, што чаму так, чаму ты вось адзін і вырашыў, што гэта такое, што не маю права, я беларус, я вось вырашыў і буду так. Як атачэнне ставілася да гэтага? Бачыце, гэта ж былі 90-е гады, тады быў пэўны ўздым, тады было пэўнае адраджэнне, гэта былі 90-е гады, прыгожыя гады. Калі нават у школах пачыналася пад канец майго навучання ў школе, пачыналася препадносіцца гісторыя, аб'ектыўная, правільная. Нас ужо вучылі не па гісторыі абыцыдарскага, але ўжо былі падручнікі і настаўнікі, якія паказвалі ўсю гістарычную праўду. Так што гэта быў той спрыяльны момант. І, напэўна, гэты час, пазітыўны час, адклаў пэўны адбітак на маёй свядомасці і паспрыяў таму, што я вось разумею, хто я, чаго я, і ведаю сваю гісторыю, ганаруся ёй. Шановне гаспадарства, я нагадую вам, што тут унізе будзе спасылка на мой інстаграм. Падпішыцеся, калі ласка, мне будзе вельмі прыемна. Чаму вы лічыце, што фашызм і камунізм гэта амаль адно і тое ж? Ведаеце, а гэта не толькі я так лічу. Гэта лічыць афіцыйнае навучанне касцёла каталіцкага. Конечно, гэта маё асабістае таксама перакананне. Але разам з тым мы павінны разумець, што афіцыйны касцёл каталіцкі, а вернікаў у касцёле каталіцкім ёсць з 1,5 мільярда па ўсім свеце, мы ўсе афіцыйна лічым, католікі, хрысціяне, што фашызм і камунізм гэта як бы ягадкі з аднаго поля. Чаму? Таму што гэта таталітарныя рэжымы. А кожны таталітарны рэжым ёсць кепскі. Нема лепшага, нема горшага, кожны ёсць кепскі. Вось. Зрэшты, папы рымскія выдавалі дакументы, гэта найважнейшыя такія дакументы, ранг як энцыкліка, у 20 стагоддзі, дзе адназначна, катэгарычна перакрэслівалі і навучанне нацысцкае, фашыстоўскае, але таксама і камунізм таксама. Ёсць адназначны дакумент, дзе папы кажуць аб тым, што католік не можа быць камуністам. Альбо. Катэгарычна, проста. Вось. А камунізм, у што можа трансфарміравацца, кажа папа, піша гэта, да? Адзінае, што ён можа трансфарміравацца камунізм, гэта ў тэрарызм. Вось такая трансфармацыя. Так як хрысціяне могуць тэрарыстаў падтрымоўваць? А зрэшты мы сёння бачым у Беларусі. Вось тое, што будавалася ў нас у Беларусі на працягу апошняга чвэрць стагоддзя на спадчыне посткамуністычнай, у што яно сёння трансфарміравалася? У рэжым тэрарыстычны. Сучасная дзяржава Беларусі, яна выкарыстоўвае рычагі тэрору. Вельмі дзіўна, як касцёл яшчэ працягвае працаваць у сталінізме. Так і працуе слаба. Бачыце, вось мы кажам, што працуе, а насамрэч, ці ён працуе добра, калі ў краіне сядзяць тысячы і тысячы зняволеных людзей, калі ад шчасця людзі уцікаюць проста ў розныя бакі,
сотнямі тысяч з Беларусі. І паўстае пытанне, ці наш касцёл, царква, ці яны ў грамадстве выканалі сваю функцыю. А калі рэжым прызнаецца ў любві да касцёла альбо пэўных іерархаў, ну, то можна казаць не тое, што ці выканалі, можна казаць пра пэўную здраду. Вяртаючыся да фашызму. Гэта вашыя словы. Фашызм быў асуджаны ў свеце падчас Нюрнбергскага працэсу, а камунізм дагэтуль не быў асуджаны. Як вы гэта сябе ўяўляеце? Ну, па-першае, мы павінны развістацца з камуністычнай, з посткамуністычнай спадчыны. Калі мы зможам сказаць, што нейкім чынам мы асудзілі вось памылкі мінулага камуністычнага рэжыму, гэта адбудзецца тады, калі з нашых вуліц знікнуць помнікі Ленінам, Калінінам, Дзяржынскім і, адпаведна, таксама знікнуць назвы вуліц. Камуністычныя, піянерскія, ленінскія, савецкія. Вось калі гэта адбудзецца, да, вось тады я скажу, што да, мы ўжо падышлі да таго моманту, калі мы развітваемся з гэтай мінушчынай, якая будавалася на памылках, на фундаменце было зло. Вось, ну, але паўстае пытанне, што трэба зрабіць, каб гэта адбылося. Ну, нейкім чынам нашыя цэрквы, ці касцёл каталіцкі, ці цэрква праваслаўная, ўсё ж такі спрабуюць разарваць вось гэтую лучнасць з той савецкай традыцыяй. Спрабуюць. І ў касцеле каталіцкім адбываліся таксама набажэнства ў свой час, малітвы, калі мы прасілі прабачэння ў Бога за ўсе грахі 20-го стагоддзя і вось за гэта за тое, што здраджвалі вернасць Хрысту праз камуністычныя погляды. Але гэтага мала. Гэтага мала. Мы не можам сёння будаваць на гэтым. Ну, не можа быць так, што галоўная моладзевая арганізацыя ў Беларусі БРСМ, якая будуецца на спадчыне камсамола. Не можа такога быць. Вось. Так што, ну, вось гэтыя рэчы павінны адбыцца. Мне падаецца, што даволі важная частка, таксама і ў вашых разважаннях, гэта архівы КДБ. А чаму гэта вельмі істотны і важны поінт? Так архівы – гэта ж дакументы. Гэта, ведаеце, ну, архівы – гэта самае галоўнае. Таму што гісторыю мы ж не можам прыдумваць. Мы павінны сведчыць, мы павінны браць канкрэтныя гістарычныя факты і ацэньваць іх. Канешне, галоўная праблема тая, што архівы гэтыя замкнёныя ад нас. Мы не можам сёння звярнуцца па гэтыя архівы, каб дастаць усё тое, што... Вы разумееце, навошта гэта дзяржаве? Яны не хочуць мяняцца. Яны не хочуць адмяняцца. Ведаеце, паўстае пытанне, для каго карысна хаваць тыя злачынствы, которые былі ў мінулым. Адпаведна, выснова можа быць толькі такая, што калі хтосьці займае пасады пры ўладзе, альбо дзеці тых, хто рабіў злачынства ў мінулым, вось яны не хочуць, каб гэтыя дакументы выйшлі наяў. Проста жывуць яшчэ тыя, каго канкрэтна тыя злачынствы кранаюць. Мне вельмі падабаецца ідэя з архівамі КДБ, а наконт, не ведаю, там помнікаў Леніна і агульнага іх знішчэння. Гэта вы лічыце абавязкова? Ну, абавязкова. Ну, то бок у нас была частка нашай гісторыі. Не. Дрэнная, але ж была. Не, вось мне гэта падабаецца, што частка нашай гісторыі. Уявіце сабе, да? Вось. Прыходзіць да вас у хату, вас згвалцюць, павешуць вам гвалціцеля фотаздымак у хаце і скажуць, гэта частка гісторыі тваей. Ведаеце, у мяне няма ў маім сэрцы ніякай ненавісці. У мяне няма таксама жадання камусьці помсціць. У мяне ёсць толькі адно жаданне, каб мы сваё жыццё будавалі на правільных фундаментах. Я не хочу высмеивать Ленина, я не хочу высмеивать кпіць са Сталіна, да? Я не буду на іх рабіць ніякія карыкатуры. Я хочу аднаго, каб гэтыя помнікі зніклі толькі таго, каб мы, сучасныя беларусы, перасталі ім пакланяцца і сказалі адназначна. Тое, што яны прапанавалі, гэта было зло. Фундаменты былі кепскія. Калі хтосьці з вернікаў сумняваецца, з католікаў прынамсі, няхай пачытае дакументы касцёла каталіцкага. Калі праваслаўныя сумняваюцца, што гэта было зло,
вось той рэжым камуністычны, няхай успомніць, як уся іерархія царквы праваслаўнай стала мучаніцкай у адзін момант у 20 стагоддзі. Мы не можам гэтага апраўдаць. Зло не можам апраўдаваць. Царква робіць шмат заробкаў з прыхажан. Што ў касцёла з гэтага? Ну, доход царквы, конечно, з ахвяраванняў вернікаў. Але пытанне ў чым? Што гэта за грошы? Вау. Перадусім доход гэта галоўны доход. Калі кажам пра касцёл на Беларусі, то гэта з ахвяраванняў вернікаў. На жаль, наш касцёл яшчэ не дарос каталіцкі да такога ўзроўню, каб скапіць пэўную суму грашэй, што не было б грахом, утварыць пэўны фонд дзеля таго, каб можна было пасля утрымоўваць тыя ж храмы, якія касцёл па ўсёй Беларусі мае. А таму галоўнае утрыманне, галоўная крыніца ўтрымання ўсё ж такі беспасрэднае ахвяраванне вернікаў. Якія прыблізныя заробкі ў ксяндзоў у Беларусі? Мая дыяцэзія мне кожнага месяца, як і кожнаму святару ў віцебскай дыяцэзіі епархіі каталіцкай, выплочвае каля 200 рублёў у месяц. І гэта адзіныя грошы, якія вы атрымліваеце на жыццё? А астатнія грошы, гэта можа быць кожны чалавек можа мне прападнесці і сказаць: вось, калі ласка, хтосьці мяне сёння можа кавай напаіць, хтосьці можа заўтра, хтосьці даць абед, хтосьці там яшчэ што. Так што гэта ахвяраванне, няма заробку. То бок тыя 200 рублёў і ўсё? Ну так, і ўсё. Як пажывеце? Ласкай Божай, але я не наракаю. Калі святар ёсць блізка чалавека, то святар заўсёды будзе задбаны чалавекам. А таму гэта добры выклік для кожнага святара, каб усё ж такі не хавацца ў сваім храме, не хавацца ў сваім доме, але толькі выходзіць на сустрэчу чалавека. І адбываецца абмен. Ты прапаведаеш Слова Божае, а цябе утрымоўвае чалавек. Слушайте, калі не ведаю, зламаюцца у вас акуляры, што вы будзеце рабіць? Хтосьці паглядзіць і скажуць: ён штосьці не так, ён круціць, ён падманвае. Так ёсць, зламаюцца акуляры, ламаюцца, новыя купляеш. З якіх грошаў? Просіце ў каго-небудзь гэтыя грошы ці як? Калі я не магу да кагосьці пайсці без акуляраў, то мне хтосьці той купіць. Ведаеце, гэтыя пытанні вырашаюцца. Няма невырашальных пытанняў. Пачаць, а у вас правда напісана на акулярах? Так. Гэта правда ці? Падаецца так. Я гэтыя акуляры набыў у Варшаве, прыехаўшы ў Варшаву. Мяне тут прынялі, мяне тут падтрымалі, мне далі сябры. У сувязі з тым, што тыя акуляры былі ўжо ніякія, мне сябры падаравалі новыя акуляры. Падаравалі? Так. То бок вы не ведаеце, колькі яны каштуюць? Я баюся сказаць колькі, але каб мне не дарылі, я б не купіў бы іх за 200 рублёў. Таму што яны каштуюць значна больш, чым 200 рублёў. Як так адбылося, што пасля выраку, пасля турмы вы ўсё ж такі вырашылі застацца ў краіне? Таму што мы павінны растлумачыць, што турма была у снежні месяцы. Да, 20-го году. Да. І толькі ў 21-м вы з'ехалі ў Польшчу. Да. Чаму? Чаму я вырашыў застацца? У мяне рашэнне такое было адназначна. Я ніколі і не збіраўся з Беларусі выязджаць. А таму для мяне не было пытання, ці я выеду, ці не. Было, конечно, пытанне, ці мяне выпусціць пасля 10 сутак. Але выпусцілі, і я, канешне, пазастаўся. Да, часам мне адразу, яшчэ праз некалькі дзён, час ад часу званілі міліцыянты і пыталіся: «Дык, а ты яшчэ тут?» Я кажу: тут? Это мне добра ў Беларусі. Мне добра ў Беларусі. Так што яны намекалі, напэўна, што можа варта выехаць ужо. Але я не збіраўся выязджаць. Потым яны зноў прапанавалі там на размовы прыйсці. Зноў ж такі гэта пэўны ціск. І пад Новы год таксама. Я кажу: калі вам трэба, то прыходзьце вы, а калі вам не трэба, то адным словам працэдуру вы ведаеце. Позва будзе, я прыйду. Ніякіх іншых размоваў з вамі быць не можа. Вы ведаеце, як вы можаце пагаварыць. Але так яны і не адважваліся прыйсці адразу.
Ну а пасля яны не ведалі самі, што рабіць. Была гэта доўгая валтызня са следчым камітэтам і доўгія экспертызы. Гэта цягнулася амаль што палова года. Ну і ўрэшце рэшт, падаецца, гэта ў маі месяцы было. Я ўжо блытаюся ў датах. Вось, ну але неяк так, можа, на пачатку мая скончылася справа са следчым камітэтам і, можна сказаць, я атрымаў ужо вынікі дзяржаўнай экспертызы, што я не з'яўляюся ніякім экстрэмістам, тэрарыстам. Ну, а экспертыза чаго тычылася? Матэрыялаў майго YouTube-канала, матэрыялаў на Фейсбуку. Вось, і было адназначна сказана, што ўсё окей, няма ніякіх прэтэнзій да мяне, ну, па выніках экспертызы. І следчы камітэт пішуць таксама канчатковы дакумент, што вось па выніках экспертызы крымінальнай справы не можа быць заведзена. Але не прайшоў і месяц, як усё ж такі зноў пачалі чапляцца, зноў і намеснік Віцебскай абласной прокуратуры, і там Гарадоцкая прокуратура, і Расонская прокуратура. І зноў тры прокурора ў адным часе на працягу вось пару тыдняў цікавяцца адным чалавекам, ксяндзом на нейкай вёсцы ў Расонах. Да? Вось. Ну і, конечно, калі яны падашлі бліжэй, я таксама не быў гатовы выязджаць. Але я вырашыў выехаць з Беларусі раптоўна толькі тады, калі ўжо была пастанова пазабіраць у мяне кампутары, тэлефоны. І гэта было пэўным імпульсам дзеля таго, каб я рашэнне прыняў. Вось, ну, а я не мог дазволіць сабе такога, каб у мяне забралі гэтую тэхніку. Чаму? Таму што, дзякуючы гэтай кампутарным тэлефонам, я прапаведаваў Божае Слова на YouTube-канале, у Інстаграме, на Фейсбуку. Вось, а каб у мяне забралі гэта, у адзін момант яны пазбавілі б мяне такога голаса. Адным словам можна казаць, што яны хацелі элегантска закрыць мне рот. Я на гэта не пайшоў. Там казалася, нібыта вы не паважаеце 9 траўня, нібыта вы не паважаеце аўтарытэт Веніаміна. Да, бачыце... Так і ёсць ці не? Вы 9 траўня паважаеце? А што значыць паважаеш? А што яны малі на ўвазе, калі вось казалі пра вашу непавагу? Вось яны, я думаю, што і самі да канца не разумеюць, што яны мелі на увазе. Але папярэджанне, афіцыйнае папярэджанне з абласной прокуратуры я атрымаў. Гэта было вуснае, чытаў расонскі намеснік прокурора. То бок тэлефон? Не. Было так, што мяне выклікалі ў РАУС, вось, па справе адміністратыўнай, і ў часе адміністратыўнай справы прыходзіць прокурор расонскі і вось яшчэ сваю справу. Калі ласка. Ну, ці не маглі самі выклікаць. Ну, калі ласка. Ну. І што, і ён сярод апроч усяго гэтага? І ён мне зачытаў там вялікі ліст на фармаце А4. Я там не памятаю ўсяго, што там было пералічана, але там цэлая была літанія. Адным словам, там быў цэлы пералік, у чым мяне абвінавачваюць і аб чым мяне папярэджвае прокурор. І гэта, ведаеце, дзіўна. Таму што дзяржаўная экспертыза вось некалькі тыдняў таму назад дае вынік, што ў мяне няма ніякага складу злачынства, што ўсё окей, да? Што я законаў не парушаю. А тут вось прокурор па новай пачынае ціск і за старое таксама. Ну, а якія адносіны ў мяне да 9 мая? 9 мая я стаю перад Богам і дзякую Богу, што спынілася вайна. Ну, у мяне няма ніякага пафаса перад гэтым. У мяне няма ніякага трыумфа, таму што я разумею, што дзякую Богу, што вайна спынілася, але зло праз гэта яшчэ не асягнула заканчэнне. І яшчэ шмат чаго трэба рабіць. Вы ў выніку выехалі ў Польшу, але растлумачце мне тэхнічна. Вы прыналежны да свайго прыходу. То бок гэта Расонскі раён і гэтак далей. Але зараз вы ў Польшчы. Як гэта фармальна адбываецца? Прыналежнасць вашая зараз, вы да каго? Я, конечно, выехаўшы з Беларусі, зрабіў гэта ў згодзе са сваім біскупам. У мяне ёсць біскуп Віцебскі, ён як бы кіруе. Вось. І, конечно, я выехаў, я не мог выехаць без згоды. Я выехаў згодна
з ягонай згодай. Вось гэта камандзіроўка ў мяне. І нармальна, што я далей пазастаюся святаром віцебскай епархіі каталіцкай. Я далей таксама з'яўляюся пробашчам у расонскай парафіі. Я далей таксама чыслюся афіцыйна на працу ў віцебскай епархіі. Далей атрымоўваю нават заробак у віцебскай епархіі. Але разам з тым я часова выконваю паслугу тут для вернікаў каталіцкіх, для беларусаў у Варшаве. То бок, атрымліваецца так, што вы беларускі ксёндз, які зараз знаходзіцца ў польскай камандзіроўцы. Да. Але падпарадкоўваецесь вы Беларусі. Конечно, конечно. І беларускія ўлады, калі будуць мець такое намер і жаданне, могуць пазбавіць вас сану. Ну, я нават не задаю такого пытання, таму што, тэарэтычна, калі толькі хто і можа мяне пазбавіць сану, то, конечно, мой біскуп віцебскі, да? Ён можа на мяне ўплываць нейкім чынам. Больш ніхто. А пытанне пра гэта ставілася? Мабыць, вы нейкія вітанкі атрымлівалі з радзімы? Так, а з якой прычыны? А ў Беларусі патрэбна прычына? Ну, у касцёле каталіцкім усё ж такі так. Бачыце, усё ж такі, як не круці, касцёл каталіцкі ў Беларусі імкнецца жыць па законах. Ёсць каноны, ёсць дакладныя прапісаныя правілы. Вось, і мы кіруемся законамі. Мы не можам зважаць на тое, што хтосьці сказаў не да законаў, ну і мы забыліся. Не, так не бывае. Вось, мы ўсё ж такі імкнемся жыць па закону. І пакуль што я са свайго боку не магу сказаць, што я прэтэндую на тое, каб пазбавіцца святарскага сану. Зрэшты, і маё кіраўніцтва ніякім чынам пра гэта нават не магло намекаць мне, таму што я не парушаю закону, ні касцёла каталіцкага, я не парушаю таксама і заканадаўства Рэспублікі Беларусь. То бок вы не баіцеся працягваць свой YouTube і даволі жорстка выказвацца ў інтэрв'ю тых ж самых? Я баюся замаўчаць, а прапаведаваць і называць зло па імені – гэта мой абавязак. Вось калі я замаўчу, вось тады мне біскуп можа сказаць: слухай, вось ты прапаведаваў, чаму ты перастаў? Ці ты згубіў веру? Ці ты ўжо не верыш у Бога? Ці ты не верыш у перамогу добра? Вось за гэта біскуп мяне можа пакараць. Я не згубіў веру. Я прапаведаю. У чым сэнс жыцця? Сэнс жыцця, каб усё ж такі рабіць дабро ў гэтым свеце. Рабіць дабро. Ведаеце, для мяне важна асабіста, жывучы ў гэтым свеце, ісці праз гэты свет свабодна, але развітваючыся з кожным чалавекам, спакойна яму паглядзець у вочы. Гэта значыць не рабіць ніякага свінства, а рабіць дабро. Вялікія грошы, гэта важна? Вялікія грошы важны тады, калі ты хочаш рабіць вялікія справы. Ты ніколі не зробіш вялікіх спраў, добрых спраў без вялікіх грашэй. І вось тады вялікія грошы важны. Каб рабіць шмат добрага, трэба шмат грашэй. Пра што вы марыце? Я мару пра жыць до канца сваё жыццё так, як вось гавару. Ці атрымліваеце вы асалоду ад жыцця ў гэтыя часы? Так, атрымоўваю. Так, безумоўна. Гэта жыццё, конечно, яно сённяшняе жыццё кожнага з нас, беларусаў. Яно з аднаго боку прыгнетае, яно з аднаго боку выклікае дэпрэсію, але з іншага боку гэта жыццё вельмі цікавае, яно вельмі прывабнае, вельмі прывабнае. Асалоду я атрымоўваў нават будучы ў турме, бо, бачыце, трэба на жыццё сваё глядзець з пэўнай дыстанцыяй. І вось калі ты верыш у жыццё вечнае, ты верыш, што гэты зямны перыяд ён завершыцца, ён пройдзе, а будзе жыццё вечнае. А тады лягчэй глядзець зверху, на самога сябе, з дыстанцыяй, на ўсё тое, што адбываецца, на тое, што ты вось перажываеш, што ты можаш цярпець. Вось, гэта ўсё як бы часова. Я кожнага дня, калі раніцай прачынаюся, калі мне баліць спіна ад таго, што не маю свайго матраса тут у Польшчы, да? Вось, я гэта таксама з такім пэўным сарказмам успрымаю. Ну вось, варта было табе казаць гэтую праўду. Жыў бы ты сёння ў расонах, да? Спаў бы матрасі. Вось, на сваім матрасе, который вось ты меў у расонах, да? А тут ты не маеш. Ну і што? Ну і нічога.
Абсалютная ідылія для вас гэта што? Ну хіба што ўсё ж такі вярнуцца ў свае расоны, вось у свой храм, на гэтае месца, там узносіць малітвы да Бога, раніцай піць каву, сустракацца з людзьмі, вечарам піць віно, дзякаваць Богу за тое, што ты пражыў гэты дзень. Якой вы бачыце сваю старасць? Вось акурат такой. Добра, 3 рэчы, якія вы б хацелі видзець у новай Беларусі. Па-першае, я хачу, каб Беларусь вярнулася да жыцця па закону, каб у нас урэшце быў пэўны парадак, каб улада была падзеленая на заканадаўчую, на уставадаўчую і на выканаўчую і судебную. Вось, гэта першае. Хачу вось такі парадак. Хачу, гэта першае, каб быў, значыць, закон. Другое, каб ніхто з Беларусі не вымушаны быў уцікаць, каб усе маглі вярнуцца, хто Беларусь пакінуў. Ну, а трэцяя рэч, што я бачу ў Беларусі, нават... А мне хопіць гэтых 2. Добра, чым у гэтай краіне займецца ксёндз Вячеслав Барок? Я буду маліцца і дзякаваць Богу, што адбылося тое, што адбылося. Жыццё маліна? Да, маліна. Але з іншага боку, гэта таксама крыж. Не трэба сабе рабіць ілюзій. Гэта як бы маліна, вось, гэта прыгода, але з іншага боку гэта таксама крыж. А гэта значыць, ты жывеш, ну, свабодна, шчасліва, але ідзеш увесь час на свой крыж. Файна, шчыра дзякуй. Дзякуй. Цудоўныя паненкі ды панове, шчыра дзякуй за тое, што глядзіце наш праект, шчыра дзякуй за падабайкі і каментары. Пахне Шабор.